Вітаю, шановные сябры, з вами Андрей Хаданович, і мы гаворым пра перакладчыцкую майстэрню, пра сёмы занятак перакладчыцкай майстэрні, які адбыўся зусім нядаўна ў чацвер, і наўздагон вам ляціць справаздача. Мы размаўлялі з калегамі, з навучэнкамі, навучэнцамі пра ангельскі пераклад у гэтым сезоне. Мы другі раз размаўляем пра пераклады з ангельскай, а гэтым разам пераклады паэзіі і прозы, тым больш, што да занятку як экспертка, як спецыяльна запрошаная госця долучылася Ганна Янкута, вядомая дзіцячая і дарослая пісьменніца, паэтка і аўтарка прозы і перакладчыца, вядомая, знаная, тытулаваная і вершаў і прозы. Яна і дапамагала ацэньваць, абмяркоўваць творы навучэнцаў, а заадно і выказала свае погляды на пераклад, свае прынцыпы перакладу, калі можна так сказаць, прадставіла сёе-тое з сваіх перакладчыцкіх твораў. Між іншага, Ганна паразмаўляла пра пераклад рыфмаваных твораў і выказала думку, якая блізкая і аўтару гэтых словаў. Калі параўноўваць класічна фармальна арганізаваную паэзію з больш сучаснай паэтычнай формай, то, нягледзячы на, здавалася б, стэрэатыпную складанасць, вау, перакласці рыфму гэта так цяжка, альбо паэзія неперакладальная, у тым ліку, што дзеля рыфмы перакладчык мусіць ісці на адсябеціну. Дык вось, блізкая мне думка, што фармальна арганізаваная паэзія прасцейшая для перакладу пры ўсёй патрэбе працы і часам віртуознасці, якая патрабуецца ад перакладчыка. Прасцейшая, бо ясныя правілы, паводле якой гэтая паэзія арганізоўваецца, у адрозненні ад верлібру альбо гетэраморфнай паэзіі, якая сумяшчае розныя паэтыкі ў адным творы. У перакладчыкаў ствараецца памылковае ўражанне, што верлібры, як і прозу, перакладаць можна амаль Google Translator'ам. Адсюль катастрофы з гледзяшча сінтаксісу, з гледзяшча стылістыкі. У адрозненні ад гэтага ўжо сама дысцыпліна працы перакладчыка ці перакладчыцы, які ці якая рыфмуюць, трымаюць яго ў жорсткіх рамках і не даюць расслабляцца. Часам з добрым для твору выніку. Мяркуйце самі, Ганна Янкута показала знакамітую баладу культавого ангельскага паэта-віктарыянца Альфреда Теннісона «Сэр Галахад». Альфред Теннісон, «Сэр Галахад». Хутчэй, мой верны конь, ляці, сячы мой меч вячысты, я моцны сілай 10, бо я душою чысты. Гучыць труба ва ўсе бакі, даспех запырсканы крывёй, ляцяць зламаныя клінкі, без сілы конь і вой. Яны без сіл, спыніўся бой, дажджом з пялёсткаў і духоў, сустрэнуць нас паненкі ў час, калі мы вернемся дамоў. Глядзяць з пяшчотаю яны на тых, хто сэрцу любы, і я гатовы ў час вайны іх ратаваць ад згубы. Але ў імя хрыстовых мук я сэрцам прысягнуў яму, я не кранаў жаночых рук, я клятваў не прыму. Бо мне магутнейшы парыў мацуе цела і душу, я чысціню найперш цаню і веру в свой зарок нашу. Калі сыходзіць маладзік, я бачу скрозь прагалы, у лесе дзіўны бляск узнік, паўсюль гучаць харалы, я праз таемны еду храм, ён дзверы расчыніў свае, але няма нікога там, хоць знекуль хор пяе. Зіхціць начынне серабром, бялее покрывам алтар, гукае звон, а наўздагон святочны ўзносіцца трапар. Падчас знайду ў гарах ставы, а там чароўны човен, вядзе яго нестырнавы у свет, што змроку повен. Сляпучы бляск, пяянне хваль, люструе сонная купель, анёлаў, што нясуць грааль, гарыць іх столаў бель. Святарны від, Хрыстова кроў, дух трыумфуе летучы, мгле на супор твой знак між зор, гарыць, як зорка, уначы.
калі звіняць падковы ўлад, на плошчах тупат гулкі, вястуе певень дзень каляд, маўчаць снягамі вулкі, на дахах непагаць раве, а на даспехах гразен скок, ды слава цемру разарве з зазяўшымі жаблок. Я кіну дол, я мчу да скал, на пустцы ні душы жывой, ды шчасны дух між завірух над мёртвай лётае дрыгвой. Я цнотны рыцар, і мой лёс бесстрашна жыць надзеяй, аб ветры, што з саміх нябёс мне на зямлі павеяў, аб радасці, што на вякі, і прамяністай старане, лілеях водар іх п'янкі, падораным не ў сне. Калі ж анёл кране даспех, зямное паразіць кумір, і сталь клінка, і сама рука ператвараюцца в эфір. Разыдзецца заслона з хмар, з-за горныя грады, арганы скалануць абшар, і сцішацца тады. Шумяць дубы і гнецца гай, трапечуць крылы між раўнін, скачы, і свой спазнаеш рай, мой верны паладзін. І я аб'еду цэлы свет, праз замак, лес і дол, удаль, праз брод і мост, заўжды наўпрост, але знайду святых грааль. А яшчэ падчас майстар-класу літаратарка паказала фрагмент свайго перакладу рамана Джэйн Остэн «Пыха і перадузятасць». Перакладу, які на сёння ёсць бібліяграфічнай рэдкасцю беларускага выдання «Пыхі і перадузятасці», любімага чытачамі. Я спадзяюся на ўзнаўленні і перавыданні. Ганна расказала пра 10гадовую гісторыю сваіх дачыненняў з тэкстам, таксама пра ролю перакладчыцкай майстэрні ў працы над творам, пра ролю беларускага рэдактара Антона Францішка Брыля, які сам неабыякі перакладчык паэзіі і прозы. Урэшце рэшт, Ганна Янкута звярнула ўвагу на тонкую, ледзь заўважную, але колкую, прысутную ў тэксце ангельскую іронію, якую так лёгка згубіць у перакладзе, звярнула ўвагу на спосабы яе захавання па-беларуску, спосабы не толькі захавання, але і зрабіць трошачкі больш відочнай, угледнай для чытачоў 21 стагоддзя. Звярніце ўвагу. Джэйн Остэн, «Пыха і перадузятасць», раздзел 1. Ніхто не будзе аспрэчваць ісціну, што любы заможны халасцяк мае патрэбу ў жонцы. Як бы мала не былі вядомыя пачуцці і погляды такога чалавека, які кагадзе пасяліўся побач, гэтая ісціна так трывала сядзіць у галовах усіх суседзяў, што яго адразу ж пачынаюць разглядаць як законную ўласнасць не той, дык іншай сваёй дачкі. «Мой дарагі містер Беннет», — сказала аднае раніцы жонка мужу, «ці чулі вы, што Незерфілд парк урэшце арандавалі?» Містер Беннет адказаў, што пакуль не чуў. «Дык вось яго арандавалі», — працягнула місіс Беннет. «Толькі што прыходзіла місіс Лонг і ўсё мне расказала». Містер Беннет прамаўчаў. «Хіба вы не хочаце ведаць, хто наш новы сусед?» — нецярпліва ўсклікнула яго жонка. «Вы хочаце расказаць, а я не супраць таго, каб паслухаць». Гэтага было дастаткова. «Дык вось, мой дарагі, місіс Лонг сказала, што Незерфілд арандаваў вельмі багаты малады чалавек з паўночнай Англіі. Ён прыязджаў па нядзелак у карэце, запрэжанай чацверыком, каб паглядзець маёнтак, і быў у такім захапленні, што адразу ж дамовіўся з містарам Морысам. Ён хоча пераехаць да Міхайлава дня, а некаторыя слухі будуць там ужо пры канцы наступнага тыдня». «Як яго завуць?» «Бінглі. Ён жанаты?» «Ах, дарагі мой, у тым і рэч, што халасты. Халасты і багаты, 4 ці 5 тысяч гадавога прыбытку. Якая ўдача для нашых дзяўчатак?» «Удача? А пры чым тут нашы дзяўчаткі?» «Мой дарагі містер Беннет», — адказала яго жонка, «як вы можаце быць такім нудным? Вы ж разумееце, што я маю на ўвазе яго жаніцьбу з адной з нашых дачок. Думаеце, ён пераязджае сюды з такім намерам?» «Намерам? Глупства, як вы можаце так гаварыць? Але цалкам магчыма, што ён закахаецца в адну з іх, і таму вы мусіце наведацца да яго, як толькі ён прыедзе. Не бачу ніякай падставы гэта рабіць. Але вы можаце схадзіць да яго з дзяўчатамі ці адправіць іх саміх. Так будзе нават лепей, а то раптам містер Бінглі найбольш упадабае вас. Вы ж нічым не горшыя за нашых дачок. Мой дарагі, вы мяне перахвальваеце. Калісьці, безумоўна, і я не была пазбаўленая прыгажосці, але цяпер ужо не лічу сябе незвычайнай красуняй. Калі ў жанчыны 5 дарослых дачок, яна мусіць забыць пра ўласную прыгажосць. Думаю, у жанчыны на той час застаецца няшмат пра што забываць. Ах, мой дарагі, вы абавязкова мусіце паехаць да містера Бінглі, як толькі ён тут паселіцца.
Не сумнявайцеся, на гэта я не пагаджуся. А потым, як заўсёды мы перайшлі непасрэдна да разбору навучэнцаў і з дапамогай Ганны Янкута разгледзелі фрагменты раману Фрэнсіса Лізы Бёрнет «Таемны сад». Нягледзячы на пераклады прозы, з адным фрагментам паэтычным мы сутыкнуліся там, дзе для дзяўчынкі-гераіні прыдумляюць дражнілку. Містрес Мэри Квайт Контрэрі, як на мяне цалкам некепска перакладчыца, выкруцілася, прапанаваўшы версію «Панна Мэри недаверы». Але галоўны клопат у працы справіў ёркшырскі дыялект і шматлікія персанажы, якія гавораць па-ёркшырску. Як яго перадаваць у перакладзе? Шмат хто ў такіх выпадках звыкла карыстаецца трасянкаю, такой універсальнай затычкаю на ўсе выпадкі жыцця. І да гонару перакладчыц трэба сказаць, што яна не пайшла такім лёгкім шляхам, бо гэта магло стварыць і фальшывую тэрытарыяльную і сацыяльную найперш прыналежнасць персанажу. Але тады як? Ужываць дыялекты, беларускія дыялекты, але які канкрэтна і як пазбегчы аж празмернай лакалізацыі персанажа тут у нас. Прыклады літаратура і пераклад ведаюць бліскучыя такіх падыходаў. Так, знакаміты геніяльны украінскі перакладчык Мікола Лукаш, пераствараючы цыганшчыну моўную у цыганскім рамансэра Федэрыка Гарсія Лоркі, пераклаў гэта ўсё заходнеукраінскімі дыялектамі. Лукаш, безумоўна, геній, але думкі чытачоў падзяліліся на гэты конт. Што рабіць у нашым выпадку? Выбраць палескі дыялект, ці часам мы яго называем моваю. Але як пазбегчы лакальных асацыяцый? Хацелася, каб гэтыя словы гучалі не кананічна, не літаратурна, моўна, каларытна, але ж універсальна. Перакладчыца адважна канструюе мову сваіх ёркшырцаў з таго, што знаходзіць. «Бач, ты ўжо павярнулася», — сказаў ён. «А это сама дзяўчына з табой?» «Та-та, то яна», — адказала місіс Медлак таксама з ёркшырскім акцэнтам, ківаючы праз плечо ў бок Мэри. «Як твая жонка?» «Досі добра. Твая брычка чакае на цябе ідзь вонкі». Перакладчыца пайшла на адважную моватворчасць, ствараючы гэтае «табойць» і «цябейць». Удзельнікі абмеркавання нават прапанавалі намінаваць гэтую працу на спецыяльна для гэтай мэты створаную прэмію «Табойця». Разам з тым параілі перакладчыцы шырэй ужываць рэальныя беларускія гаворкі, дыялектызмы, напрыклад, так званыя віцебскія формы на «едь», як у непрычесанай купалінцы. Памятаеце, ружу, ружу поліць, белыя ручкі коліць, кветачкі рвець і гэтак далей. Так, твая брычка чакае, можа быць, чакаець? Цытую служанку Марту далей, вы, сябры, мяркуйце, ці дала рады перакладчыца. «О, та я знаю», — сказала яна, «калі б у Мілствейце была паня-спадыня, то не быць бы мне ту прыслугую. Мошчэ пасудамойкую та ўзялі, та нізавошта не пусцілі б наверх у пакоі. Занадта я проста, та занадта па-яркшырску гавару. Але ту ўся досі дзіўна ў гэтым доме. Хоць і так багата, здэцца бы ні пана спадара, ні пані спадыні ту няма, проч містера Пітчера та місіс Медлак. Містеру Крэйвану ўсё роўна, калі ён і ту, а ён амаль увесь час недзе ад'ехаўша. Місіс Медлак дала мне ту падзарабіць з дабрыні. Яна сказала, што нізавошта не ўзяла б мяне, быў бы Мілстэўт такі, як іншыя багатыя дамы».
Альбо выпадак, дзе аўтарка па-добраму сцябецца з нацыянальных, сацыяльных і гэтак далей стэрэатыпаў. Служанка па-ёркшырску бароніцца на наіўныя крыўды дзяўчыны з калоніяў, якая яшчэ ў палоне сваіх стэрэатыпаў. «На каго гэта вы так абзываецеся?» – сказала яна. «На што вам так злавацца? Маладая ледзі не мусіць так гаварыць. Я нічога не маю супраць чорных. У вучоных паперах пра іх кажуць, што яны заўсягды вельмі набожныя. Заўсягды пішуць, што чорныя тэж людзі і тэж браты. Я ніколі ў жыцці не бачыла чорнага чалавека. І мне было па праўдзе міла падумаць, што скора я ўбачу такога чалавека зблізку. Калі гэтым ранкам я прыйшла запаліць вам агонь, я цішкам да вас падышла і адхінула коўдру, каб добранка паглядзець на вас. І што ж, вы там лежыцё?» – расчаравана працягвала Марта. «Не чарней за мяне, шчэй такая пакрыкуха». Гэтая пакрыкуха зрабіла амаль шчаслівымі і мяне, і удзельнікаў дыскусіі. Другая тэма абмеркавання на апошняй майстэрні – пераклады шатландска-новазеландскай паэткі Лін Дэвідсон, прапанаванай удзельніцай Вольгай Касцюк. Перакладчыца, якая сама цяпер жыве ў Новай Зеландыі, перастварала, і гэта было для яе істотна, паказаць як бы сваю новую землячку. Некаторыя вершы, а ўсё гэта верлібры, ўсё гэта мінімалістычныя з аднаго боку, і вельмі істотна перакладчыку тут не нашкодзіць, не ўлезці з іншай паэтыкай, а па-за тым вельмі цікава сканструяваныя творы. Некаторыя з іх патрабавалі чыста касметычнай праўкі, замены службовых словаў ці словаў месцамі, а некаторыя тэксты было прапанавана радыкальна перапрацаваць. Вось такі касметычны прыклад слова, пераймаючы Дайну Хокін. Яшчэ і пасля ўсяго мы называем святло святлом. І нават калі яно згасае, мы называем яго. Кропка. Святло. І нават калі яно згасае, зразумела, што хочацца ўзмоцніць гэты момант, асабліва тым больш, калі яно згасае. А формачку нават ці не перанесці ў першы радок, паставіць на ударнае месца. І нават пасля ўсяго мы называем святло святлом. Тым больш, калі яно згасае, мы называем яго святло. Прыклад больш істотнай перакладчыцкай трансфармацыі – верш «Старажытнае святло», які, урэшце рэшт, можа выявіцца і не старажытным святлом у адрэдагаванай версіі. Старажытнае святло робіць прастору, у якой магчыма бачыць. Старажытнае святло упісана ў сцяну дома, папярэджвае аб перашкодзе святла. Старажытнае святло знаходзіць адтуліну ў сцяне для праходу святла. Старажытнае святло з першага падарожжа, першай вялікай адзіноты падае дрыготкімі стужкамі на машыны. У іх святле мы клічам маці і бацьку з палявання і збіральніцтва. Нашыя першыя старажылы, нашыя самыя дарагія, спускаюцца з пагоркаў, вяртаюцца з мора. Няўзброеным вокам бачна, што добры шматзначны шматпавярховы верш, але таксама бачны і непачаты край працы, якая яшчэ можа над ім весціся. Пачну з канца, з палявання і збіральніцтва. Вельмі сімпатычна, як бы звярнуўшыся да вобразу продкаў, ужыць гэтыя два вядомыя нам з школы яшчэ да земляробства. Нашыя продкі займаліся паляваннем і збіральніцтвам, але вярнуцца з збіральніцтва
ужо насуперак правілах мовы і добрага стылістычнага тону, таму гэтыя вобразы, барані Божа, не выкінуўшы, не згубіўшы, яшчэ граматычна варта пакруціць. Напрыклад, дакруціўшы да назоўнікаў, ператварыўшы нашых продкаў у паляўнічых і збіральнікаў. Усё ўжо норм, так бы мовіць. І яшчэ назва старажытнае святло даўжэйшае ўдвая за ангельскі арыгінал, канешне, карацейшыя, але якія б не згубілі выразнасці. Сінонімы на вагу золата. Да старога не скароціш, баналізуецца, але чаму не спрадвечныя? У чарнавой версіі перакладчыца называе продкаў старажылымі, абгульваючы старажытнае святло, але форма змяняецца, а па-ангельску слова застаецца незменным, толькі змяняе кантэкст свайго ўжытку. То спрадвечнае святло і нашы спрадвечныя ў фінальнай страфе. Далей, святло, якое падае на сцяну дома, яно не столькі упісанае ў яе, колькі піша свае папярэджанні, пішацца на сцяне дому. Ну і апошняя спакуса ў арыгінале «Back from the sea», як бы эвалюцыя паварочваецца нашай памяццю ў адваротным кірунку, то, можа быць, нашыя продкі не проста вяртаюцца з мора, як курортнікі, а выходзяць з яго, так як уся наша цывілізацыя выйшла з мора. Пасля шэрагу працы і прапановаў гіпатэтычны тэкст можа гучаць так, а ці прыме перакладчыца, ці, можа быць, вынайдзе яшчэ што лепшае, сам заінтрыгавана чакаю. Прыміце за рабочую версію. Спрадвечнае святло робіць прастору для зроку. Спрадвечнае святло піша на сцяне дома папярэджанне пра перашкоду святлу. Спрадвечнае святло знаходзіць прагал у сцяне для праходу святла. Спрадвечнае святло з першага падарожжа, першай вялікай самоты, дрыготкімі стужкамі падае на машыны. У іх святле мы клічам маці і бацьку, паляўнічых і збіральнікаў, і нашыя спрадвечныя, нашыя найдаражэйшыя сыходзяць з пагоркаў, выходзяць з мора. Вельмі цікавую аўтарку адкрывае для нас Вольга Касцюк, і вельмі хацелася пабачыць яе падборку. Напрыклад, у інтэрнэт-часопісе «Таўбін». Дзякуй за ўвагу, шаноўныя калегі. Жыве беларускі пераклад і да сустрэчаў на прасторах перакладчыцкай майстэрні.